На кніжнай паліцы бібліятэкі нумар 7 кніга лаўрэата дзяржаўнай прэміі Беларусі пісьменніка Уладзіміра Ліпскага «Я тут жыву. Займальныя вандроўкі па Беларусі», якая пачынае краязнаўча-дакументальны цыкл твораў, у якіх пісьменнік запрашае дзяцей да цікавага падарожжа па родным краі. У гэтай каляровай і цікавай кнізе распавядаецца пра 6 абласцей Беларусі і яе сталіцу – Мінск. Прыводзяцца звесткі пра прыроду, гісторыю і культурныя славутасці краіны, пра прамысловасць і чыгунку, пра славутых беларусаў мінулага і сучаснасці. Лепей засвоіць інфармацыю дапамогуць дзеткам пытанні і заданні на ўважлівасць, эрудыцыю, развіццё фантазіі, невялікія крыжаванкі, рэбусы, загадкі, а таксама гульня «Азбука гарадоў». Кніга змяшчае багаты пазнавальны матэрыял, які можа паслужыць асновай для выхавання ў дзяцей патрыятычных пачуццяў, шчырай любові да сваёй бацькаўшчыны.